Усім прывітанне, гэта Чык-Чырык, бла-бла-шоу на Еўрарадыё, дзе сёння у нас для вас сюрпрыз, шаноўнае спадарства. Сёння у нас у студыі разам са мной Алексеем Сапрыкіным з'явіўся сапраўдны, нарэшце, твітарскі Міхась Ільін. Вітаем, Міхась. Вітанне. Свярдлоў, типа, не сапраўдны твітарскі? Ну, Міхась, вот шчыра скажу, што мы з Пашам заўсёды амаль кожную праграму узгадваем цябе. Добрым словам, я спадзяюсь. Добрым твае твіты бярэм, і вось цікава... Так я спаліўся, што не гляджу вашу перадачу. Як табе будзе сёння абмяркоўваць тое асяроддзе, у якім ты найбольш натуральна пачуваешся? Ведаеш, зараз будзе камін-аут такі. Я амаль не чытаю твітар. Вау. Так. Вау. Але гэта, на жаль, не мой выбар. Гэта выбар Ілона Маска. Окей. Справа ў тым, што, ну, так, я там перыядычна штосьці папісваю твітар, але вось гэтыя алгарытмы твітара апошняга часу, апошніх там месяцаў, можа нават і год, такія, што мне фактычна не трапляюцца твіты беларускіх карыстальнікаў твітара. А якія трапляюцца? У адзін дзень у меня могуць быць твіты нейкія польскія, там нейкія польскія мемы, навіны, і гэта мне насамрэч падабаецца, іх лайкаю, і па логіцы рэчаў мне на наступны дзень павінны быць зноў польскія мемы і навіны, але наступны дзень мне падсоўваюцца нейкія нюцы ад жанчын, на якіх я не падпісаны, якіх я не лайкаў, але ўсё роўна яны падсоўваюцца. Потым на трэці дзень падсоўваюцца нейкія там зноў там, я не ведаю, там расійскія твіты там з нечага. Ну, там шмат пытанняў да твітара апошняга часу, то тое, што ён беларускую мову не ўспрымае як нейкую асобную, ён лічыць гэта нейкай рускай мовай, таму твае ж твіты, якія ты пішаш па-беларуску, ён прасоўвае для рускай аўдыторыі, якая гэта не разумее. Ну, карацей, не так. Ну, сёння ёсць нагода пачытаць беларускі твітар, бо на гэтым тыдні было шмат розных срачаў, як звычайна. Пагаворым і пра пашпарт Новай Беларусі, і пра войны з маскалямі хорошых рускіх, ну і, канешне, пра палітвязняў беларускіх, куды ж без гэтага. Але пачнем з філасофскага твіта, як звычайна. Іван Шыла, спонсор гэтага твіта сёння. Чысты кіт. Чысты. Ён не плаціць нам за рэкламу, таму давай не будем называть. Запикаем, добра. Ты радуешься, как быстро летит время, и что скоро получишь европейский паспорт. Но это быстро проходит твоя жизнь. Ну, гэта, як я разумею, не звязана з пашпартам Новай Беларусі. Гэта пра нейкі іншы еўрапейскі пашпарт. Іншы, так, пашпарт, але, ведаеш, людзі, якія пераехалі, мне здаецца, шмат хто так вось на паузу ставіць сваё жыццё і думае, што ну вось мы тут пасядзім, адсядзімся некаторы час, а потым вернемся дадому. Адсядзімся тут. Адсядзімся тут, каб не сидзець там. Все правильно. Але вось на паузу. Але жыццё-то праходзіць. Ну, так. І новыя вызванні нейкія здараюцца ў жыцці. Альбо, як казалі іншыя людзі, я не памятаю ўжо хто, такі ўжо распаўсюджаны жарт, што хацеў жыць у Еўропе, і вось нарэшце. Вось нарэшце, атрымлівай. Сябры, гэта добра, еўрапейскі пашпарт, многія пра гэта думаюць, але пачнем мы, канешне, з нашых больш надзённых праблемаў, а менавіта з пашпарта Новай Беларусі пасля застаўкі. Ну і нарэшце, глядзі, Міхась, аб'явілі, все чакалі, усе, хто з'ехаў, все чакалі пашпарт Новай Беларусі, і вось, нарэшце, афіцыйны рэліз адбудзецца на наступным тыдні. Вось Чубака паказвае нам карцінку, кажа, што прыгожае. Ну, мы бачым, што колькі тут, ну, недзе 40 пашпартоў ужо ёсць. 40 пашпартоў ужо ёсць, то бок надрукавалі. Але цікава, пакуль яшчэ заяўкі не прымаюць, але ўжо надрукавалі. Ты як? Як з айфонамі. Для сваіх, ведаеш. Праходзяць пакуль бета-тэставанне. Ці можна яго згубіць? Напрыклад. А што будзе, калі згубіць пашпарт Новай Беларусі? Мне здаецца... Ну,
зробіць новы. Ведаеш, ты дзесьці ў Італіі адпачываеш і у тебе скралі пашпарт Новай Беларусі. Ты такі в паліцыю звяртаешся, такі, што здарылася? Я згубіў пашпарт Новай Беларусі. А? Наколькі ён новы? Ідзіце ў консульства. Такі, не, вы не разумееце, это пашпарт Новай Беларусі, в консульства нельга ісці. Альбо ведаеш, як гэта такая даволі распаўсюджаная практыка, напрыклад, у Празе, калі ты ідзеш у абменнік, У Празе. у Празе не варшаўская, та, якая у Чэхіі. Ты ідзеш у абменнік, і там табе могуць, ну ладно, в абменніку наадварот гэта папярэджваюць, нейкія з рук, калі ты мяняеш грошы, вось тебе могуць прадаць старыя беларускія рублі пад выглядам вось Чэшскіх крон? Ну там чэшскіх крон ці еўра ці чаго нейкая іншая. Такая ж можа быць практыка, што вось згубіў беларускі пашпарт, а пазней яго спрабуюць хтосьці спрабуеце перапрадаць, ведаеш, А падсоўваюць сіні пашпарт з капустай. Дарэчы, памятаеш філасофскі наш твіт Івана Шылы, ён з нагоды пашпарту Новой Беларусі перайначыў свой твіт и пишет: ты радуешься, как быстро летит время, и что скоро получишь паспорт Новой Беларуси, но это быстро проходит твоя жизнь. А чему Беларуси из маленькой литары? Блин, Ваня, ты что, Ваня? Тебе не дадут, походу, пашпорт Новой Беларуси, нават калі ты заплатишь пэўную сумму. Нават калі ты оплатишь рекламу. Цікава, ці будзе ён прымаць на працу у сваю кампанію людзей з пашпартам Новай Беларусі? Дарэчы, Ваня, напішы ў каментарах. Бай Труш, напэўна, Бай Трэш, Труш. Ён же Алекс. Или Олег. Алекс, так. І бачиш, у него такая ID-карточка у нікнейме. І він пише, што сёння людзі, якія казалі, што нічога не атрымаецца, пачнуць пераабувацца. Маўляў, што шмат было, да, што не атрымаецца, што это мёртванароджаны праект, што колькі ўжо казалі, што будзе пашпарт, колькі ўжо было скандалаў з гэтым візавым цэнтрам і гэтак далей. Ну, штосьці карыстальнік, мне здаецца, таксама трошкі паспяшаў са сваім твітом, потому што нам пакуль што аб'явілі дату рэліза. Яшчэ рэліз не пабачылі. Хочацца... Але ведаеш, як з айфонам, які там таксама выйшаў 16-й, і на прэзентацыі казалі, што вось, у яго будзе штучны інтэлект, які будзе там рабіць сялякае, але з'явіцца ён трошкі пазней. Трошкі пазней і не з усімі, да. І чэргі за ім, як за айфонам, не будуць выстрайвацца, таму што вось Чубака піша, што будуць казаць, што гэта проста вельмі дарагі сувенір для разводу лахоў, якія падтрымліваюць офіс і франака. Ну, слухай, пакуль што, шчыра скажу, но... Выглядае гэта так. Ну, і то, што гэта так выглядае, ну ладно, гэта выглядае так. Ну, не то, што гэта выглядае. Я даволі скептычна стаўлюся да праекта. Але насамрэч гэта не значыць, што я там такі хейтер гэтага праекта. Я, наадварот, як бы чалавек, які заінтарэсаваны ў падобным праекце, але, і жадаю, каб ён ажыццявіўся, як все у яго стваральнікаў атрымалася. Але з таго, што пакуль што я так бачу па нейкіх такіх ускосных прыкметах, ён выглядае сапраўды зараз як нейкая, я не ведаю, не хочацца адсылацца да савецкай класікі, як да пакупкі нейкіх акцыяў гіганцкіх раслінаў. То бок табе пакуль што спрабуюць прадаць тое, што чаго няма. Тое, чаго няма. Новай Беларусі няма. Ну, і... Не, просто... Пашпарту няма. Не то, што гэта сувенір ці не сувенір, магчыма, я хоць так скептычна стаўлюся да ўсяго праекту, я, магчыма, і набуду яго калі-небудзь, але я просто не буду... Набуду, ужо ведаеш, набуду, не як бы заплачу за ягоную вытворчасць,
як документ, а набуду. Набыць пашпарт, ведаеш, можна там Румыніі, Славенії. У адрозненне ад гэтых краін у пашпарт Новай Беларусі набыць аплачу паслугі на яго стварэнне, але я все ж таки не буду ў першых шэрагах, я все ж таки зараблю гэта, ведаеш, неяк калі гэта ввогуле зраблю гэта недзе там не ведаю праз пару месяцаў праз год калі зразумею што ў гэтым ёсць нейкая карысць што ў гэтым пагляджу які функцыянал у гэтага пашпарта ну просто я не хачу быць у першых шэрагах вось гэтым бета-тэстерам які за бета-тэст заплаціць 97 евро калі я ўбачу што у гэтым сапраўды ёсць нейкая нават калі там будзе нейкі функцыянал абмежаваны але там цягам часам будзе, ведаеш, ну як з відэагульнымі. Яны на рэлізе вельмі часта фіговыя, але іх потым дарабліваюць. Вось калі будзе нейкая там прапатчаная версія. Адразу візы ўсіх краінаў там клеены. Да, тады будзе... Нават скажу больш, калі нават гэты пашпарт не будзе вырашаць маіх праблемаў, ну типа, напрыклад, у меня будзе праблема з легалізацыяй вырашана іншым шляхам. Па гэтаму пашпарту нельга будзе падарожнічаць. Але я буду бачыць, што гэты пашпарт дапамагае іншым людзям, вырашае іх праблемы, ну я буду гатовы, напрыклад, гэты 97 евро, ну просто фактычна заданаціць просто людзям на добрую справу. Окей, вы мае праблемы не вырашаеце, але іншым людзям вы дапамаглі. Ну хай вось я падтрымаю вас. Але ну гэта для гэтага всяго патрэбны будзе час. Ну вось твой скепсіс наконт функцыянала зразумелы і я таксама з табой тут пагаджуся, але карыстальнік Максім Бай яшчэ звяртаю увагу, што не будзе серучага мужика, бо яго прыбралі яшчэ там на пачатку. І гэта таксама адна з нагодаў не верыць у праект і не браць гэты пашпарт. Калі што, серучы мужик гэта персонаж з карціны Шагала, а не Валер Кавалерскі. Але Валер Кавалерскі. Хаця ён недавно таксама выказаўся даволі скептычна да праекта, з якога ён сышоў. Ты ўжо нагадаў пра 97 еўра, што яшчэ там будзе? Значит, чай з малінавым варэннем піша, што заявкі на паспорт Новой Беларусі начнут принимать с 26 января. Сбор будет на оформление 97 евро, и документ понадобится для того, чтобы... И все. Адміна посадили, або твіт не дописали, або не было что дописывать. Ну, это працяг того, что мы уже меркавалі, что пакуль што незразумелы функцыянал і магчымасці гэтай кніжкі. Але, ну, слухай, насамрэч, нават калі нейкага функцыянала не будзе, будзе прыемна просто патрымаць нешта з пагоняй у руках. Ну, у меня уже есть пашпарт з пагоняй. Так, у меня есть пашпарт з пагоняй. Цікава. Ну, я просто гэта пытанне вырашыў тым, што я набыў вокладку з пагоняй. Я думал, телевизор Витязь. І там пашпарт на телевизор. Але вось ты, дарэчы, пішаш. Ой. У Твиттер. Ты меня дадаў? Я дадаў нашу подборку. І пішаш так, што вусы, лапы, пашпарт Новой Беларусі, вось мае документы. Трэба патлумачыць? Не, трэба патлумачыць, чаму пашпарт Новай Беларусі стаіць пасля вусоў і лапаў. Толькі на трэцім месцы. Это жарт. У меня ж няма яшчэ пашпарту Новай Беларусі. А вусы, лапы пакуль ёсць? Ужо ёсць. Ну, слухай, гэта такая спроба абесцэніць працу іншых людзей. Не, ладно, насамрэч гэта вельмі такая чуйлівая тэма тым, што ну, ввогуле, тут ёсць, дарэчы, спрэчкі у Твіттары ўзнікаюць з таго, што я паспеў пабачыць, што, типа, ввогуле, ці варта над гэтым жартаваць, ці не, таму што, як бы, ну, людзі, як бы, робяць фактычна добрую справу. То, што там не ўсе ў гэта вераць, многія ў гэта не вераць і скептычна ставяцца, гэта ўжо іншае пытанне, але насамрэч... Езусу Хрысту таксама шматлікія не верылі. Ну, што, моя пазіцыя такая, я ставлюся даволі скептычна. Ці можна пра гэта жартаваць? Ну, я думаю, што можна, чаму не. І цябе падхоплівае карыстальнік з нікам Debris in
Крівасе. Окей. Не ведаю, ці правильно прачытаў. Спадзяюся, будзе добрая абарона ад падробак. Гэта ж страшна, калі пачнуцца падробкі. Такі саркастычны твіт. Я не адразу просек сарказм. Это реплай, так, под моим твитом? Так. Ну, некую 2 секунды я яшчэ падумаў, што гэта сапраўдны твіт, не іранічны, але... Падробкі пашпарта Новай Беларусі, якія мы бачылі ўжо даўно яшчэ ў эфірах Ігора Тура. Там ён прям паказваў, там на нейкіх там людзей выдавалі пашпарты гэтыя. На падробку будзе даволі складана зрабіць, тому што трэба будзе набыць ксеракс. Факс. Это калі адзіны палітык захоча рабіць свае пашпарты. Вось, дарэчы, я таксама бачыў з гэтую крытыку, там людзі пісалі, вось офіс нешта робіць, прынамсі, а вось колькі пашпартоў зрабіў Зенон Пазняк. Я з гэтым не згодны. Я ведаю, што як мінімум адзін пашпарт Зенон Пазняк зрабіў. Амерыканскі. А пашпарты вольнай Беларусі ён можа пачынаць таксама выдаваць. Ну, уяўляецца. Зенон Пазняк, Павел Усаў. І можна адзін на двох. А як жа гэты, ці ён ужо адтуль сышоў, былы паплечнік Сцёпы Нехты? Пратасевіч? Не Пратасевіч, а Рудзік? Вось, Рудзік. Ці ён ужо не з імі? Я шчыра не ведаю. Ён недзе згубіўся ва ўкраіне. Без пашпарта? Можа, ён там свой ужо нейкі атрымаў. Што наўрад ці. Ну да ладно. Яшчэ адзін жарт Джэпсенкова. Ён заўважае, што 26 студзеня будзе рэліз пашпарта, і 26 студзеня назначаны так званыя выбары прэзідэнта. І вось што ён піша, што будзе 26 студзеня і выбары пашпарт, праблемы з прызнаннем у ЕС і ў выбараў і пашпарта, незразумела навошта і выбары і пашпарт, не ўсе могуць удзельнічаць і ў выбарах і ў атрыманні пашпарта. Лепш не жартаваць, Міхась, пра выбары і пашпарт. Але вось адрозненне адзінае ў тым, што пашпарт будзе каштаваць 97 евро, а выборы бесценные. Ну, спрэчная заўвага. Ну, яшчэ это можна сказаць, што ў выборах будзе буфет, а пашпарта не будзе. Гэта на заўвагу ўсім тым, хто рабіць рэліз праекту. Калі будзе рабіць рэліз, то, калі ласка, зрабіце хаця б фуршэт. І які будзе каштаваць танней. І прынамсі, тым, хто заплаціў 97 евро, каб гэта фуршэт быў бясплатны. Ну, і каб яны наелі такі, на 97 евро давайце хутчэй з сабой, кладзі тарталеткі з сабой. Джафі далей піша, таксама падабенствы шукае, але ўжо з іншым цікавым праектам. Смотрите, Хартия 97 и паспорт Новой Беларуси стоит 97. Совпадение? Не думаю. Гэта тлумачыць, чаму Саннікава так падгарэла ад навіны пра пашпарт. Забеглі на яго тэрыторыю. Да. Радзіна пісала штосьці цікава пра гэта таксама. Я не сачыў. Не трапіўся толькі Саннікова. нават не твіт, а прості господі, пост у Фейсбуку. Што яны так сакральна ставяцца да лічбы 97? Я думаю, так. А ведаеш, яшчэ памятаеш, была, калі выбары 20-го года, там было нас 97, а Саша 3%. Ну, таксама, видимо, калі назначалі кошт такі, чтобы нам так... Як бы насаліць Саннікова. 97. Карацей, сімвалічна, добра. Пінскі кошык. Гаворыць, піша так. Стаўлю $100, што з 6 супрацоўнікаў гэтага пашпартнага цэнтра 7 будзе сексотамі. Можна спачатку падумаць, чаму $100, а не 97.
але потым так думаеш, ну, в прынцыпе, гэта калі перавесці, гэта толькі і будзе. І ўсё ж такі зручней беларусам лічыць у далярах, чым у еўра. Так. Але 6-7 гэта, напэўна, такой намёк на тое, што былі там скандалы з гэтым візавым цэнтрам і датычнасцю гэтай фірмы да рэжыма. Ну, дарэчы, вось таксама чаму я не буду спяшацца з гэтым пашпартам, чаму я яшчэ дам яму такой, ведаеш, час, каб настаяцца. Магчымасць настаяцца. Пагляджу, як будзе, ці будзе неяк, будуць нейкія праблемы вось з гэтымі персанальнымі дадзенымі. Ці будуць там нейкія там скандалы пасля гэтага. Ну, просто хай гэта бета-тэстеры затэсцяць, ну, што будзе з імі з іхнімі персанальнымі дадзенымі. Ты ведаеш, калі ты думаеш, што твая ежа атручана, дай каму-небудзь яе пакаштаваць, пачакай 2 гадзіны і толькі потым можаш есці. Ну так, ось, дай яму гэта зрабіць за 97 еўра. Паглядзім, што будзе. Іншыя карыстальнікі наракаюць на іншыя праблемы. Напрыклад, Sincerely Andrew піша, што дарам гэты пашпарт не патрэбны. Вярніце консульскія паслугі для людзей за мяжой. Хоць хто-небудзь займаецца гэтай праблемай ці не. Заклік да стваральнікаў пашпарта Новай Беларусі, каб яны консульскія паслугі вярнулі за мяжой. Яны неяк займаліся гэтым, ці што, я не вельмі разумею. Консульскія паслугі забралі ў нас зусім іншыя людзі, которые Твиттер наўрад ці чытаюць, і можна напісаць ім у скрынку там зваротаў на сайце. Але дзякуючы, дарэчы, тым, што забралі гэтыя консульскія паслугі, з'явілася тэма з пашпартам Новай Беларусі. Так што не было б гэтага і не было б і пашпарта. Ад якіх консульскіх паслуг не хапае людзей? Давай падумаем. Ну, типа зрабіць новы пашпарт, калі твой траціць важнасць? Ну так, вось тут пытанне ўжо вырашана. Вось вам новы пашпарт. Вот вам новы пашпарт. Вы хацелі пашпарт? Мы далі вам пашпарт. Што яшчэ? Ну, типа, я колькі больш за 3 гады жыву ў Польшы, я ні разу не звяртаўся. А правы ты мяняў? Не. А вось людзі... Што яны ў мяне ёсць. Не хочацца. Я неяк памяняў без консульскіх паслугаў, шчыра кажучы. Я прыйшоў туды і сказаў... Ты прыйшоў і атрымаў проста польскі. Я прыйшоў, кажу, мне трэба памяняць правы, Анечкі. А дзе ваша даведка, што вы заплацілі в консульстве? Я кажу, я не магу тады схадзіць. Алло. Такі, да? Ну ладно. Ёсць такі лайфхак? Праз 2 тыдні прыходзь і можна не плаціць. І можна не плаціць. Галоўнае быць настойлівым і добра гаварыць па-польску. Окей, я гэта запомню. Дзякую за параду. Так, ужо пачынаю вучыць. Дзень добры. Патрабую новы права язды. Салдаткін піша далей. Я жыву без пашпарту 3 гады, бо яго забралі мянты пры затрыманні. Чаканне. Атрымаць беларускі дакумент замест старога пашпарту, маецца на увазе Новай Беларусі. Рэальнасць, для атрымання пашпарту Новай Беларусі патрэбны стары пашпарт. Здаецца, гэта не зусім так. Не. Я вот чытаў, калі матэрыял, што там патрэбна, то трэба мець ну, там неяк трэба верыфікаваць сябе, і там штосьці было пра від на жыхарства у той краіне. Від на жыхарства ў краіне еўразвязу, дарэчы, это вельмі важны момант. Что не все в комментах писал, что ну докладно, коли у тебя там просроченный паспорт, ты уже там можешь это все зрабіць, новое атрымаць. Ну, хотя, ну, трэба добра. Не буду блытаць людзей, але мне здаецца, што стары пашпарт не абавязкова патрэбны. Хаця магу я памыляцца. Тым больш, што, як мы ўжо высветлілі, ён асабліва-то не будзе мець пакуль што практычна нейкай практычнага прымянення. Яшчэ адзін рэплай да гэтага твіта. Сычья сущнасць піша: «Моя ситуация с документами такова, что хоть в черта лысого, хоть в паспорт Новой Беларуси верить будешь». Мне здаецца, цягам апошніх 30 год ситуацыя ў беларусаў такая, што яны вераць у чорта лысага, вяртаюцца да каранёў, да язычніцтва.
Ну, пачнуць верыць у розных багоў, зданняў і так далей. Это так. Але ёсць і надзея, вось як і ў папярэднім твіце, і ў гэтым дзядзька Лясун піша так, што пашпарт новай Беларусі гэта надзея, калі ён нават фізічна існуе, калі яго прызнае ЕС, ці калі аб гэтым будзе нават ісці гаворка, гэта ўжо нешта. Камон. Першае, хто зрабіў больш? Другое, уважліва слухаю іншыя прапановы. Ну, цяжка з чалавекам з аднаго боку не пагадзіцца, потому што хто зрабіў больш? Ну, слухай, пра Зянона мы ўжо ўзгадывалі. Як мінімум, адзін пашпарт ён зрабіў. Адзін пашпарт ён зрабіў. І толькі сабе, на жаль. Ну, спадзяюся, што першая справа яны надрукавалі, другая справа будуць дамаўляцца пра прызнанне гэтай кніжачкі. Як ты ствараць абмінаеш слова дакумент. прэцэдэнт. І раптам, можа быць, калі-небудзь гэтая кніжачка і стане дакументам. Спадзяемся. Я шчыра пры ўсім сваім скепсісе уверу ў найлепшае. Спадзяюся, што ўсё ж такі нейкі функцыянал у гэтага дакумента, я заўважу, будзе. А не только, як ведаеш, як нейкі беларускі дыплом будзе захоўвацца на палічкі, выкарыстоўвацца ў якасці бердекеля. Або стол, які шатаецца, можна пад ніз пакласці. На гэтым тыдні шмат выйшла відэаматэрыялаў у прапагандысцкіх беларускіх каналаў. Яны працягваюць паказваць беларускіх палітвязняў, і вось карыстальнік Бубен заўважае твітарскіх у тэлевізары, а менавіта Ігора Лосіка і Андрэя Кузнечыка. На момант запісу нашай праграмы менавіта іх дваіх паказалі. Ну так. Не, ну, пра Лосіка окей, але не ўпэўнены, што Кузнечык твітарскі. Але, магчыма, не ведаю, Бубен ведае штосьці больш, напрыклад, ён вёў твітар свабоды, напрыклад. Можа быць. Ну і вось Вирджиния Крипер заўважае, што какой-то парад политзаключенных в последнее время. З чым бы гэта магло быць звязана? Спачатку Бабарыку паказалі, цяпер вось супрацоўніка ў радыё Свабода былых, напэўна. На жаль, это адзін з нешматлікіх парадаў, якія могуць паказаць Беларусі. Са знакам плюс, так? Ну і вось, дарэчы, жонка і твітарская, жонка палітвязня Эдуарда Пальчыса, твітарскага, і сама твітарская, і сама вядзе розныя там каналы. Вікторыя Пальчыс піша, што паглядзела яна гэтую размову паміж Кузнечыкам і Казлом. Видимо, Казлом яна называе суразмоўцу Андрэя Кузнечыка. Інтэрв'юэра. Здагадайцеся, які з двух Андрэяў выглядае як шляхетны чалавек? А яго сапраўды прозвішча Казёл? Наколькі я памятаю, сама цікава, ніводзін цітар не быў у гэтым сюжэце, гэтым інтэрв'ю, але на пачатку, на застаўцы было прадстаўлена, што гэта аўтарскі праект Андрэя Александрова. Яму не падабаецца яго прозвішча? Андрэй Александров. Ну, ввогуле, ты глядзеў гэта інтэрв'ю? Шчыра сказаць, не. Я кавалачкі мне далеталі, там прызнанне сенсацыйнай інфармацыі пра то, як што незалежныя СМІ фінансуюцца рознымі... Еўрарадыё, па-мойму, Еўразвяз фінансуе, там пісаў... Здаецца, гэта даслоўная цытата. Казаў гэты... Лосік, так. І... Радыё Свабода, дзярждэпам. І о жах, незалежныя СМІ займаюцца крытыкай улады. Ну, по-моему, гэта сутнасць журналістыкі займацца крытыкай усяго. Ну так. В прынцыпе, крытычнае меркаванне сваё выказваць. Калі я гэтай кавалкі паглядзеў, я зразумеў, што мне не варта. Але выглядае насамрэч гэта як такой онлайн-допыт.
нам паказалі. Ну, в прынцыпе, гэты жанр, з якім мы ўжо знаёмыя апошнія мінімум 3 гады, а то і больш. Про гэта піша, дарэчы, і наша Маша экстрэміст. Какой-то постановочный цирк, у Андрея новая роба, нету бирки, говорит по-русски. Ну, так, наша Маша экстрэміст. Тут, дарэчы, варта звярнуць увагу, што яе зусім нядаўна прызналі экстрэмісткай, таму яна абнавіла свой нікнейм, так што будьце уважлівы, калі нас глядзіце з Беларусі, падпісана на гэтага чалавека. Ну так, дарэчы, ні у Лосіка, ні у Кузнечыка няма там гэтых бірак жоўтых, ніякіх увогуле. І ведаеш, што заўважыў, што вельмі так цёмна паказвалі Лосіка, каб як быццам бы схаваць ягоны выгляд, ягоны твар. І толькі напрыканцы, калі яго так крупна паказалі, от было заўважна, якія там патрэскаўшыеся вусны, вельмі такі асунулы твар, божа. Ну, выглядае ён гадоў так на 15 сталейчым. Ну, увогуле ёсць некае такое меркаванне, што ўвогуле ў турмах людзі стараюцца 2 разы хутчэй. Так? Ну, штосьці так, што фактычна такі уплыў на здароўе, ты там жывеш, вот ведаеш, як там у СІЗА, калі ты там сидзіш там дзень за 1,5 лічацца, штосьці такое. Вось у турме гэта у тебя па здароўю ёсць такое меркаванне, што ты там 2 дні за 1 пражываеш. Ну так. Наадварот. Але вернемся давай да гэтага і тэорыі. Для чаго ўсё ж такі гэты вось цырк, гэтыя вось відэа, якія раптам перад выбарамі вырашылі паказваць на дзяржаўных тэлеканалах. Халера ясная піша, што сіпатая пачвара дэманструе прыгонным: пайдзеце супраць мяне, будзеце вось так гніць у турмах. Ну, штосьці таксама трошкі сумнеўны. Сумнеўны пасыл, мне здаецца. Это маўляў, што... Гэта пасыл людзям з атачэння. Людзям з атачэння, ты думаеш? Ну, прыгонны. Ну, я не ведаю. Мне здаецца, все ўжо даўно ўсё зразумелі. Як там уже нейкіх выпадковых людзей у сістэме ўжо даўно няма. А я думаю, што гэта прыгонным, гэта як бы яна называе ўсіх беларусаў, якія жывуць у Беларусі, такім вось абразлівым словам. Беларусы, якія жывуць у Беларусі, таксама ўжо даўно ўсё зразумелі. Ўжо маюць пэўныя такія нейкія захады бяспекі асабістай. Не пойдуць, ты думаеш, яны супраць яго на гэтых выбарах? Ну, гатовы паставіць 97 евро, што не. Окей. Ну, а Павел Горбач выказвае сваю тэорыю. Гучыць яна такім чынам. Значыцца, прапаганда паказвае палітзняволеных супрацоўнікаў радыё «Свабода» і Зянковіча з амерыканскім пашпартам. Яшчэ адзін з амерыканскім пашпартам. Можа, гэта спроба выжаць усё перад абменам? Абменам? Горбач штосьці ведае? Не, ну нейкі плануецца абмен з Трампам. Абмен з Трампам? Ці вось сыходзіць зараз уже апошнія дні прэзідэнцтва дажывае Байден? Дажывае, так. Мы гэтаму вырашым. І вырашыў ён, так бы мовіць, ну, Зянковіча, які мае пашпарт, так, амерыканскі, і супрацоўнікаў Радыё Свабода, якое як бы амерыканскае, перадусім, абмяняць на што? На ножкі Буша? З Амерыкі. На айфон. На айфон для Колі. Хочу новый айфон. На Теслу. Ну, дарэчы, зараз Ілон Маск набліжаны да Трампа, там, можа і падарыць ужо. Падарыць, ну, шо яму, шкада, што ли? Ну, а мы паглядзім, што будзе далей. З невясёлай тэмы вяртаемся да класічнай тэмы. Да.
Старая добрая русафобія. Старая добрая русафобія у нас у эфіры. Зміцер Гурневіч піша, што расейка зрабіла відэа пра гісторыю Беларусі для расейцаў, нават не кепская. Сагановіч тое ж самае піша. Я адкрыў, бо зацікавіла клікбейтная вокладка, але пакуль даглядзеў, яе змянілі, бо разбудзілі звера. То бок, была спачатку вокладка з чырвона-зялёным тлом, потым яна перайшла, памянялі яе на пагоню. А вось была вось менавіта такая з пагоні нават проста. Так. А потым, вось, дарэчы, піша трыс дзівіні рыс. Зараз там ужо трэці варыянт, таксама з пытаннічкамі. Там ужо, значит, белы-чырвоны-белы сцяг, чамусьці з арнаментам, который на чырвона-зялёным. Ну, мне, дарэчы, вось траплялася менавіта гэта версія выпраўленая. Прычым яе даволі хутка памянялі. 4 гадзіны ад моманту публікацыі відэа ўжо была трэці варыянт вокладкі ўжо быў. Мне здаецца, у Ютубу яго ж там нейкія там наладкі апошнім часам, што там некалькі можна варыянтаў ставіць. Дакладна. Там... Можа, ведаеш, для тых, хто у Беларусі, для них чырвона-зялёная вокладка, каб не было пытанняў. Для тых, хто не ў Беларусі, нормально. Шчыра кажучы, гэта трэці варыянт. Это у чата GPT есть такая функція, што ён зараз малюе там розныя, ведаеш, там карцінкі на твой запад. І часам, калі ты яго просіш там, не ведаю, намалюй там канцэрт, не ведаю, Мьюз у Мінску. І ён малюе там вось штосьці там такое, і каб пазначыць, што гэта Беларусь, ён малюе нейкі сцяг, які на яго думку з'яўляецца беларускімі. Вельмі часта вось можна пабачыць сярод розных варыянтаў сцягоў вось штосьці падобнае, такі БЧБ, але з арнаментам. Але слухай, ну чат GPT, наколькі я ведаю, мае праблемы з пальцамі, з рукамі. Тут са сцягамі там таксама все окей. Хапае пальцаў усіх удзельнікаў гэтай інсталяцыі і гэтага калажа. Але Зміцер Гурневіч все ж таки дазваляе нам пачаць сеанс русафобіі. Дзякуй. Дзякуй, Зміцер. Быццам бы зараз Твіттер пачне накідвацца на Эйдельман, якая зрабіла гэта відэа, выклала яго на YouTube. Ну і сапраўды, Дранік Бай піша: «Хорошая руская пайшла акучваць малодшых братоў, якіх вельмі турбуе, што аб іх падумаюць старэйшыя браты». Ну так, карацей, вырашыла спадарня зайсці на вось гэтае поле Каца, Максим. Поле Каца. Добра, што не ў Польшчы. Поле Каца. Але я паглядзеў відэа, і там такая гісторыя Беларусі, але чамусьці там толькі полацкае княства. Пакуль што. Толькі полацкае. Тут гісторыя полацкага княства, прычым насамрэч вельмі цікава, што яна піша, што полацкае княства было неяк асобна ад Кіеўскай Русі, што значыць, што ніякія там беларусы не браты та Кіеўскай Русі, хоць і былі паміж імі там сваяцкія сувязі. Чакай, чаму яна прыйшла з полацкага княства? Як же крывічы, радзімічы? Ну, там гэта ўсё ёсць. Крывічы, правда, называюць... Ведаеш, як называюць? Дрыговічы. Дрыговічы, вы Дрыговічы. Гэта як наша за дракам шоу гутаркі называюць гутарікі. Вось. Але русафобію, слухай, можна пачаць было і з іншага выказвання хорошага рускага, менавіта Леоніда Парфёнова. Наша Ніва заўважае, што Парфёнаў выказаўся пра Шагала менавіта такім чынам. Гэта рускі мадэрн, не існавала ніякага беларускага жывапісу. Сяручы мужик, ён быў беларус. Менавіта. А можа быць, наадварот? Ён не быў беларусам? У Беларусі шмат такіх бачу. Пад рознымі плотамі. Паверьте мне, ў Расіі такіх яшчэ больш. Дарэчы, не першае падобнае выказванне Парфёнова. Яго калісьці была серыя фільмаў дакументальных, там рускія габрэі, штосьці такое, і ён у нейкім выпуску прыязджаў у Мінск, і, здаецца, таксама ў Віцебск, калі не памыляюся. Но гэта было гадоў так
недзе 10 таму, можа трошки менш, і таксама там нейкім інтэрв'ю ці Куку, ці Віладжу, ці Сіці-Дову. Выказваўся на Штосьці там сказаў, што ну якая беларуская гісторыя. Вы ў той перыяд былі рускай імперыі. Ну, вось пра гэта, дарэчы, піша... Гэта недакладная цытата. Пра гэта піша Барыс Фішер. Піша так: Парфёнаў той яшчэ кусок крывадушнага гаўна. Шагала нельга назваць беларускім мастаком, правільна казаць з Беларусі, але Расія рабіла ўсё, каб лицо еврейскай нацыянальнасці ведала сваё месца як афіцыйна праз мяжу аседласці, так і на ўзроўні народнай любові да габрэяў. Так, окей, я выпраўляюся. Сяручы мужик, ён з Беларусі. Але што рабіць, слухай, ну вось такія відэа, як Эдельман, гэта ж, я лічу, што гэта добра. Ну, спачатку быў гэты Варламаў, который пачаў быццам бы вучыць беларускую мову. За 97 евро. Як кажуць, не бясплатна. Потым вось Эдельман. Украінцы штосьці там пра беларускую гісторыю таксама пачынаюць запісваць відэа. Так, вельмі спрэчныя. Ну, вельмі спрэчна, але тым не менш. Некая ідзе папулярызацыя, нейкі піар, прамоушн Беларусі. Пачаў з Варламова, здаецца, Максім Кац уже. Максім Кац. Я просто шчыра ніводнага відэа Максіма Каца не глядзеў. Як табе пашчасціла. Ну і Гурневіч пра гэта піша так, што кожная нармальная дзяржава мае замежныя установы, якія пашыраюць пра яе веды, уплываюць на эліты, рэкламуюць сябе і фармуюць грамадскую думку. У нас няма, таму трэба выкручвацца. Ну, дзяржава сапраўды наша нічога для гэтага не робіць, але, дарэчы, як бы можам з добрых памкненняў прарэкламаваць, можам прарэкламіраваць новую ініцыятыву, якую зрабіла прыкладання «Новая Беларусь». Яны ж там распрацавалі нейкі партал, які распавядае... Партал у пекла. Што? Партал у пекла? Не, там партал, здаецца, нармальны. Нармальны? Які сайт, які распавядае пра гісторыю Беларусі. Які, наколькі я разумею, я не ўчытваўся, які акурат такі створаны за кошт вось гэтых падаткаў, якія і беларусы у Польшы, у Літве. Беларусы за мяжой аддаюць 1,5%. Цалкам такая наша ініцыятыва. Вучыце, карацей, сябры, гісторыю Беларусі, ведаце яе. Ну і на завяршэнне гэтай тэмы такая перлінка, Міхась, ад цябе. О, твой скриншот, ха-ха, класік. Видимо, твой стендап нейкі быў беларускамоўны. Не, там гэта... Раскажы. Ну, карацей, будзе стендап. Я не ведаю, калі наша праграма выйдзе. Можа, ўжо на той момант уже і гэта здарылася. Карацей, неважна. Я просто... Афіша з маім там стендапам сумесным з іншым комікам Антонам Дзібайлам выйшла ў пабліку гданьскім, прычым гэта паблік як бы гданьскі, але які вядуць беларусы, і там такія публікуюцца розныя беларускія мерапрыемствы і ўвогуле іншыя актыўнасці. І вось у гэтым пабліку апублікавалася афіша і з'явіўся адзін з каментараў вось гэта. Хаця там у тэксце было дакладна прапісана, што мерапрыемства па-беларуску, яшчэ было ўдакладненне такое, як звычайна я раблю на сваіх беларускамоўных выступаў, а не амаль у мне все беларускамоўныя, што зразумеюць не лише беларусы. Потому что на сваёй практыцы я ведаю, што беларускамоўныя мерапрыемствы у Польшы наведваюць таксама і украінцы, і у іх няма ніякай праблемы з разуменнем беларускай мовы. Але вось з'явілася такі каментар ад гэтай жанчынкі. Жанчынка это? Жаль, а то хотела прийти, получается, мероприятие только для белорусов. Почему-то белорусские начали вспоминать после 22-го. Раньше никто нигде на нем не говорил. Боже мой. Не понимаю, почему бы не сделать на русском, на котором говорят вся ваша страна и другие жители Совка. Я вельмі люблю город Гданьск, але у Гданьска ёсць такі велізарны мінус.
то што вельмі недалёка Калінінградская вобласць. Карацей, ну плюс я вот ад цябе яшчэ прарэкламую Міхася, пра гісторыю у цябе таксама ёсць шоу усіх часоў. Так, але яно пакуль што такая в офлайн рэжыме праходзіць. Да, так што таксама, калі ёсць магчымасць, прыходзьце і вучыце таксама гісторыю Беларусі. Ну што, я, канешне, калі адказваў гэтай дзяўчыне ці жанчыне, неважна, на гэты камент, я просто не заходзіў на яе старонку, але калі я апублікаваў скриншот у Твиттары, гэта за мяне зрабілі, хтось зайшоў на яе старонку, і там было, ну, такое, ну, пішуць тут, хто б мог падумаць, і скідваюць скриншот, дзе напісана апісанне гэтай старонкі. Glory to Great Russia. І такія 2-3 калоры. Все адразу стала зразумела. Да. Так што так. Міхася, вось заўсёды ўзнікае ў Твиттары тэма пра куды пераехаць, у тым ліку ад такіх вось падалей людзей, которые хочуць, каб все было па-расейску. І вось Горбач прапануе, можа, у Ірландыю пераедзем? Знянацку. Чаму не ведаю Ірландыю? Пытаецца, не толькі ты пытаешься пра гэта, пытаецца і Сярожа на збожжы, а там што месца хопіць, калі што, жыць адной камуннай я не згодны. А ў якую канкрэтна Ірландыю? Тому што Ірландыя, я думаю, што існуе. Рэспубліку Ірландыю. Okay. А вось і чаму? Чаму вось Ірландыя заўсёды і паралелі з Беларусю праводзяць людзі? Ну, вельмі шмат. Ну, Талясік піша, што ірландцы, як і беларусы, бульбаеды, алкашы. Брытанцы іх так і празываюць. Іх там ёсць некая, не памятаю якое, але некая мясцовы аналаг бульбашоў ёсць. Потейтиніс. Алкашы, ну, пра ірландцаў можа быць, пра беларусаў не ведаю. Ні халеры не размаўляюць народнай мове, ды імперыя побач. Яны не размаўляюць народнай мове. Як дома. З кожным годам все менш і менш. Все менш і менш, так што мы вас разумеем. Мы вас разумеем, ірландцы, а яшчэ ірландцаў вельмі шмат жыве ў Амерыцы. Все мы глядзелі фільмы бандитские. Так. А пінскі кошык, дарэчы, пра Амерыку таксама піша і такое вось. А чаму не ў Грэнландыю? Гэта пакуль што тэрыторыя Даніі. Гэта я, прабачце, это я з будучыні. Паходзіце паўгода маршамі па нядзелях і амерыканскі пашпарт у кішэні. Ну, чаму маршамі па нядзелях? Ну, таму што беларусы і маршы па нядзелях это ўжо ўстойлівы стэрэатып. Я просто падумаў, што ў Грэнландыі таксама, як і ў Польшы, не працоўныя нядзелі. Што рабіць толькі хадзіць маршамі. Ну, паглядзім. Новая чамусьці з'явілася, ці не новая, але з'явілася на гэтым тыдні тэма з беларускім сняданкам. І вы... Як я даведаўся пра гэту тэму, дарэчы. Ну, давай. Я прыйшоў з раніцы на працу, і калегі заўважылі, што чамусьці вельмі стары артыкул Еўрарадыё, які датуецца 17-м годам, у яго вельмі шмат праглядаў нечакана. І пазней уже, калі гэтыя скриншоты пачалі з'яўляцца, стало все зразумела. Ну, і вось No Context Беларусь піша. Белорусский завтрак – одна из форм сексуальной близости. Это акт, когда на животе одного из партнеров разбивается яйцо, ему дают стечь вниз к вагине или пенису, а потом слизывают, пока не станет чисто. Вельмі не хапае сённяшняй перадачы Павла Свердлова, потому что менавіта ён рабіў гэта. Павел, патлумачце нам, адкуль вы гэта ўзялі. Ну, а адзін з, напэўна, хейтараў Паўла Пачварны у Твиттары піша, што беларускі сняданак насамрэч гэта тое, а не тое 10-гадовае, которое вы чамусьці выцягнули цяпер, і показывае нам тут, значыць, яйка, ну, в принципе, яйка і там было, з дранічкамі, або дранічкі
з нейкім У мяскам. меня пытанне, хто-небудзь снедае дранік? Гэта як? А 6 раніцы трэба устаць, каб бульбу нацерці? Ну так, зненацку. Але, ведаеш, пытанне не толькі ў цябе, і пытанне наконт 4-й карцінкі. Тут малінкі шмат, ці амлета. І пані гэта Коні піша, што ўсё так. Прабабка расказвала, як перад працай у калгасе дзяцей скрэмблам з беконам і ёгуртам з малінамі карміла. Можа быць, яйная бабка жыла ў Ірландыі? А не гэта. Дарэчы, есть так званы ірландскі заўтрак. Ты пра яго не ведаеш? Там таксама фігуруе яйка. Гэта не эвфемізм. Окей. Для тых, хто глядзеў серыял «Праслушка», здаецца, называецца, там другі сезон быў прысвечаны бандам, якія фігуравалі ў доках, і там былі ірландцы, якія перад тым, як выйсці раніцай на працу, заходзілі ў бар і бралі куфаль піва, і туды разбівалі яйка просто. Ну, які ж сняданак, да, без яйкаў. І гэта вось такі, называецца ірландскі заўтрак. Беларускі трошкі іншы. Сябры, у нас праграма наша падыходзіць да завяршэння, і як звычайна мы падводзім вынікі найлепшым твітам гэтага тыдня. Сёння мы вырашылі, што гэта будзе твіт Івана Шылы. Ён Ужо трэці, слухайце, Іван, звяжыце з намі, што это такое. Ён тычыцца тэмы пашпарта Новай Беларусі і гучыць наступным чынам. У прынцыпе, усіх тэмаў ён тычыцца сённяшняй праграмы. Гучыць ён так. Если бы Трамп поддержал паспорт Новой Беларуси и разрешил по нему эмиграцию в США, офис Светланы Тихановской получил бы 970 миллионов евро в этом месяце. Типа намек на то, что усе 10 миллионов белорусов, по меркаванню Ивана Шилы их столькі, пайшлі бы свае ашчаджэнні несці. Ну, то бок не толькі беларусам. Не толькі беларусамі. Да. Все падляшша бы. Все падляшша. Узгадала пра карані. І Віленскі край, я думаю, таксама магчыма. Магчыма. Узгадаў бы пра карані. Не намекаю. Можа быць, Латгалія, Смаленшчына. Ой, мечты. Ну, хіба на гэтым у нас все. Дзякуй, што глядзелі нас. Не перажывайце, Павел Свярдловіша вернецца з адпачынку і распавядзе вам больш падрабязна пра беларускі сняданак. Адкуль ён гэта ўзяў. Ну так, і гэта быў Чык-Чырык, бла-бла-шоу, якім сёння Міхась Ільін і Алексей Сапрыкін радавалі вас мудрасцю твітарскіх. Да сустрэчы праз тыдзень. Пакуль.